У імя Айца і Сына і Святого Духа. Падыходзіць да завяршэння, да канца першая сядніца Великага посту. Завтра будзе апошні дзень. І кожная нядзеля Великага посту, яна прысвечана некаторым таким аспектам жыцця царквы. Першая нядзеля называецца па-беларуску «Перамогі праваслаўя». Мы прывыклі гэтае словазвучэнне чуць па-царкоўна-славянску, торжество праваславия. І бывае таксама перакладаем, нават не перакладаем, а таксама разумеем і на рускай мове, як урачыстасць праваславия. Але ў арыгінале там слова «трыумфас», «фриамвус», «тис ортодоксиас». Гэта значыць трыумф, калі літаральна так перакладаць. Трыумф праваслаўя, перамога праваслаўя. У чым перамога праваслаўя? Адносна той падзеі, гэта перамога іконашанавання, на пазіцыі іконашанавання, таму што ў пачатку 8 стагоддзя з'явіўся такі рух, іканаклазм або іконаборства. Людзі, якія змагаліся з іконамі. Чаму? І было некалькі падстаў. Першая, яна такая рэлігійная. Гэтыя людзі лічылі, што шанаванне ікон ёсць ідалапаклонства, парушэнне запаведзі, другой запаведзі, не стварай сабе куміра. Што іх падштурхнула, якраз у тыя часы імперыя візантыйская, яна была ў крызісе, шэраг паражэнняў войска імператарскае пацярпела, у тым ліку ад арабаў, мусульман, якія іслам якраз забараняе усе свяшчэнныя выявы. Усе свяшчэнныя выявы. І ў гэтым бачылі такое благаваленне Божае да гэтых людзей, да мусульман, і тое, што ён перадаў войска імператарскае, хрысціянскае, візантыйскае ў рукі гэтых арабаў, якія адвяргалі свяшчэнныя выявы, значыць, даказвала ускосна іх рацыю, іх правату. І таму гэта адна з прычын такога націску на шанаванне ікон. Была такая яшчэ і палітычная прычына. У чым яна заключалася? Таму што шанавальнікамі ікон былі, канешне, царква, яна была захавальніца гэтай традыцыі, само сабой. І асабліва такое яе кола, як манаства. Тады вельмі шмат, к таму часу у Візантыі ўжо было манастыроў. Яны карысталіся вялікім уплывам, і нават настолькі вялікім, што вядомы такія факты, не толькі у першую чаргу манастыры, але увогуле царква. Напрыклад, такія выпадкі вядомыя, якія кажуць пра ўплыў. Гэта тое, што адзін з манахаў, ігуменаў, быў міністрам фінансаў у тыя часы у Візантыйскай імперыі, а міністрам абароны, сённяшняй мовай кажучы, вайсковым правадыром, міністрам абароны быў дыякан, які служыў у свой час у Сафійскім саборы, у Святой Сафіі, галоўным храме Канстантинополя. І з трывогай пазіралі на гэта імператара, яны бачылі, што ўжо на захадзе рымскі архіерэй, папа рымскі, ён стаў кіраўніком дзяржавы, папскай вобласці. І тут баяліся, што яны страціць сваю уладу, на чале дзяржавы стануць царкоўныя дзеячы. І удар па іконах, па шанаванню ікон, гэта такі быў удар наогул па царкве, каб падарваць яе ўплыў. І трэцяя прычына яшчэ, яна палягала ў тым ліку і ў самім царкоўным асяроддзі. Былі людзі, у тым ліку і царкоўныя, нават святыя, якія крытыкавалі альбо ставілі на від
ну, неналежнае да шанавання ікон, як бы злоўжыванне шанаваннем ікон. У прыватнасці прападобны Анастасій Сінаід, ён расказвае пра падобныя такія злоўжыванні, да, што іконы браліся, да, замест хросных, да, у якасці успрыемнікаў, да, пры хрышчэнні, да, замест, да, жывых людзей. Там фарбы з ікон дадаваліся ў святое прычасце. Вось, ну і таксама такія рэчы, што, напэўна, могуць і ў наш час сустракацца, да, калі людзі прыходзілі ў храм, да, лічылі сваім абавязкам перацалаваць, да, усе гэтыя свяшчэнныя выявы, усе іконы, прытым не звярталі увагі, да, на богаслужэнне, на чытанне свяшчэннага пісання. Нешта такое ў нас ёсць, бывае, людзі прыходзяць, і галоўнае, што турбуе, да, это якой іконе, да, памаліцца ад нейкай, да, такой канкрэтнай, да, хваробы. Ну, гэта таксама такі, да, хіб, да, такая памылка. У тым ліку, да, звязана з іконашанаваннем. Ну, а чым пазіцыя была абаронцаў, да, абаронцаў ікон? Ну, канешне, яны лічылі, што ікона і ідол – гэта не адно і тое. Да, і там выявы, і там, канешне, ідолапаклоннікі шанавалі свае выявы, мы шануем свае. Але ў чым розніца? У чым розніца? Ну, справа ў тым, што часта, хаця, канешне, не заўсёды так, вот бывае, мы так прымітыўна разумеем, што там ідолапаклоннікі лічылі вось гэтыя там статуі альбо выявы самімі па сабе свяшчэннымі. Гэта не заўсёды, да, гэта не заўсёды было так. Канешне, мудрацы, вось, філосафы, яны разумелі, да, што статуя не ёсць, да, сам Зеўс. Але галоўнае тое ж, канешне, што гэтага Зеўса на самой справе не існавала. Да? Гэта, ну, фальшывы бог. Ну, а мы выяўляем тое, да, што сапраўды існуе. Альбо святых людзей, да, якія існавалі, альбо ангелаў, да, альбо Ісуса Хрыста, які явіўся ў плоці. Да, і тут трэба зрабіць такую агаворку, што у нас ёсць таксама выявы Бога Айца, вот, але яны сапраўды не кананічныя, да, іх быць не патрэбна. У нашым храме, дзякуй Богу, няма, але ёсць такія, да, старыя храмы 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя, да, дзе я бачу так званая новазапаветная Троіца. Вось, Дух Святой у выглядзе голуба, ну, гэта дапушчальна, да, Ісус Христос, та цалкам, да, у рэчышчы у Сёмага Вселенскага сабора, які абараніў іконашанаванне, і Бог Айцец. А вось гэта ўжо, да, недапушчальна. Для Сёмага Вселенскага сабора гэта быць не павінна. Да? Чаму мы, вось Іоанн Дамаскін гаварыў, чаму вось можна выяўляць ангелаў і Бога Сына, ну і святых? Да? Ну, святыя, таму што яны такімі існавалі, да? У целе гэтым. Да? Чаму нельга? Можна выяўляць. Ангелаў чаму? Вот мы сапраўды не бачылі, але мы іх можам выяўляць так, як яны былі апісаны ў свяшчэнным пісанні, да, як яны з'яўляліся людзям. Вось, як бы якім выглядзе яны матэрыялізаваліся, такім ім можна выяўляць. Ну і трэцяе, Бог Сын. Да, ён уцялесніўся. Мы не ведаем, да, і Бог, канешне, віду, да, выгляду і віду не мае, але ён, да, ён уцялесніўся, ён явіў сябе, да, у нашай чалавечай плоці. І таму у нашай чалавечай плоці яго выяўляць можна. Вось. А чаму нельга выяўляць Бога Айца? Таму што ён не уцялесні, ніколі не уцялесніўся. Ён у нашым матэрыяльным свеце не яўляў сябе. Да, і таму ён прынцыпова і не выяўляем. Да, мы не можам ніяк яго выявіць, ніяк яго апісаць, ніяк яго намаляваць. Да, вот такая пазіцыя Іоанна Дамаскіна была. Да, але вот трэба разумець, што калі мы, да, гаворым пра царкоўныя святы, іх значэнне, іх сэнс, ён адрозніваецца ад свят, напрыклад, светскіх, там, 9 мая, вось, перамогі,
над гітлераўскай Германіяй. Да? Вот мы вспоминаем, дзякуем на нашим продкам і на гэтым усё. Вось царкоўныя святы, яны маюць значэнне як бы не толькі для пэўнай супольнасці, да, а для кожнага чалавека. Да? У чым жа значэнне свята перамогі праваслаўя, як яно адносіцца да кожнага з нас. Христос, уцялесніўшыся, вось, ён, і важна, да, падкрэсліваецца, спасенне, да, чалавека ажыццяўляецца не проста праз вучэнне Христова, да, а Господь не проста праз прарокаў, да, спусціў нейкія такія правілы, запаведзі, вось, для нашага правільнага і праведнага жыцця. Ён сам, да, прыйшоў на зямлю. Вось. Быў Адам, да, прабацька, праайцец для ўсіх людзей, Ісус Христос новы Адам. Да, вось, праз сябе ён явіў як бы сапраўднага чалавека, ісціннага чалавека, якім кожны з нас павінен стаць, да, правільным, праведным, да, бязгрэшным. Ён быў бязгрэшным, ну а мы павінны, конечно, змагацца сваімі грахамі. Ну і тым ён уваскрэс, да, і жыве, да, у вечнасці. І гэта як бы узор для кожнага чалавека. Гэта ён паказаў гэты шлях, які кожны хрысціянін павінен жыць. І вось нездарма ікона, гэта у перакладзе на беларускую мову, гэта вобраз, гэта узор. Да. Господь явіў сябе як ікона, да, для нас, узор для нас. Калі адбываецца богаслужэнне, свяшчэннаслужыцель ідзе, да, па храму і кадзіць. Спачатку свяшчэнныя выявы, гэтыя самыя іконы, а потым людзей, да, якія побач з імі стаяць. І як бы сэнс такі, да, мы шануем іконы, вось, і шануем людзей, да, таму што вось гэтыя людзі, якія стаяць у храме, ну мы з вами, да, вось, мы, гледзячы на гэтыя іконы, да, павінны самі, да, зрабіцца вось гэтымі святымі, такімі, як гэтыя святыя, такімі, як гэтыя іконы, да, адкрыць у сабе вось гэтыя, або праз такую працу над сабой, асабліва, да, падчас Вялікага посту, расчысціць, да, у сабе вось гэты узор і падабенства Божае, якое ад пачатку, да, было закладзена у нас. Да. Ну, і адпаведна да выніку да прайсці вось гэты шлях, які прайшоў Ісус Христос. Да, і ў гэтым як бы і ёсць перамога праваслаўя. Да, гэта не толькі, да, гістарычная падзея, якая калісьці, да, адбылася, а перамога праваслаўя, яна, можна сказаць, штодня адбываецца. Вось насколькі мы праведна і правільна жывем, настолькі мы і перамагаем, настолькі і перамагае, да, праваслаўе. Канешне, вось часта бывае так, да, што мы звязваем, да, перамогу і правільнае такое хрысціянскае жыццё у першую чаргу, да, з любоўю, канешне, да людзей. Але, ну, трэба памятаць, да, што вось без любові да Бога і любові да самога сябе, вось гэтая так званая, да, любоў толькі, да, любоў да бліжняга, яна, ну, можа пераўтварыцца ў гэта патаканне, ну, проста страсцям, да, чалавечым. Вось. І таму яшчэ, да, перамога праваслаўя, яна ў тым, каб менавіта, ну, старацца ведаць сваю веру. У гэтым, да, імкнуцца ведаць сваю веру. Да. І у гэтым выяўляецца наша любоў да Бога. А з гэтага следуе, да, што мы можам правільна, да, любіць бліжняга і правільна, канешне, любіць сябе. Да, яшчэ раз падкрэслю, у гэтым перамога праваслаўя штодня. Вось. Мы па праваслаўнаму жывем, да, значыць, і праваслаўе перамагае. Бывае, конечно, што мы спатыкаемся, да, але гэта ўжо не азначае, да, паразу праваслаўя. Да, вось, не азначае, да, таму што тут ужо гарант, да, праваслаўя, праваслаўнай царквы, да, не мы з вами, вось, а Ісус Христос. Ён гарантаваў, ён сказаў, што
вароты пякельныя не адолеюць яе. Але нам старацца, канешне, трэба імкнуцца быць датычнымі да, перамогі праваслаўя праз сваё асабістае праведнае жыццё. Спасі, Господи, усіх вас за ваши святыя малітвы, Божага благословення і ангела-ахоўніка.